Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, сябры. Сівых часоў стагоддзяў зык. Хто сёння зразумее? Вісяць старыя абразы на сценах у музеях. Так я пісаў адным са сваіх вершаў, і вось сёння мы сустракаемся з чалавекам, які вельмі добра гэта ведае прадмет нашай сённяшняй гаворкі. Гэта кандыдат мастацтвазнаўства Галіна Александровна Флікоп-Світа. Народнаму іканапісу увага ў беларускім мастацтвазнаўстве амаль не надавалася. Між тым, творы самадзейных аўтараў складаюць значную частку сакральнай мастацкай культуры Беларусі. Так вот вы некалі напісалі, і вось сёння мы пра гэта пагаворым. Вітаю вас, Галіна Александровна. Добрый день. Галіна Флікоп-Світа, гісторык мастацтва. Нарадзілася ў Лідзе. У 2007 годзе скончыла Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў па спецыяльнасці мастак народных рамёстваў. Пасля яго заканчэння да 2009 года працавала ў Лылойцінскім цэнтральным доме культуры Смаргонскага раёна. У 2010 годзе скончыла магістратуру Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, а ў 2013 аспірантуру Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры, дзе працуе і зараз. У 2014 годзе абараніла кандыдацкую дысертацыю на тэму мастацкія і іканаграфічныя асаблівасці іканапісу грэка-каталіцкіх храмаў Беларусі 17-го, першай паловы 19-го стагоддзяў. Галина Александровна, я вось успамінаю Полацак, недзе канец 80-х, пачатак 90-х гадоў, калі толькі адкрыліся першыя фрэскі ў Спаса-Ефрасінеўскай царкве. І вось балгарская журналістка, якую я тады прывёў туды, яна паглядзела і кажа: вы не разумееце, якое гэта багацце вы маеце. Гэта дарублёўскі жывапіс, гэта тое, што вось сведчыць пра багатую культуру народа. І вось якраз вот іканапіс, гэта якраз сродак знаёміцца з не толькі вось рэлігійнымі асновамі нашай культуры, але і з мастацкімі. Тагачасныя іканапісцы адлюстроўвалі на гэтых творах тое, што яны бачылі ў штодзённым жыцці. Гэта і побыт, гэта і прадметы інтэр'еру, гэта і народныя тыпажы. І таму тут вот вельмі шмат такіх аспектаў, якія можна даследаваць дзякуючы гэтым візуальным крыніцам. Ну вось я ўзгадаў якраз Караткевіча «Христос прызямліўся ў гародні», як вот, так сказаць, уяўленне людзей пра вот гэтых біблейскіх персонажаў, біблейскіх герояў, і ў беларускіх абразах можна знайсці вот такія вот выявы простых беларускіх сялян. Так, па сутнасці так і ёсць, і ну, вот тое, што характэрна якраз такі для мясцовай традыцыі. Ну, я хочу адразу сказаць, што гэта характэрна не толькі для беларускай традыцыі іканапіснай, таму што гэта было ўласціва і для украінскай тагачаснай традыцыі. У нас увогуле вельмі шмат агульнага у культуры і беларускай, і украінскай шмат агульнага, і калі казаць менавіта пра сакральнае мастацтва, таксама вельмі шмат паралеляў. Вось, і калі, я думаю, паглядзець тагачасны іканапіс Балканаў, я мяркую, што і там таксама назіраліся падобныя нейкія з'явы і тэндэнцыі. Калі гаварыць вот пра Рублёва, мы многа ведаем, мы гаворым, што гэта вось такі быў выдатны іканапісец, выдатны майстар. А ці ведаем мы беларускіх іканапісцаў? Ці ведаем мы імёны тых аўтараў вот гэтых шэдэўраў, якія вось сёння дайшлі да нашага часу? Некаторыя імёны вядомыя, але дастаткова часта за гэтымі імёнамі нічога не стаіць, не стаіць ніякая інфармацыя пра творцу. Найчасцей гэта імёны вядомыя з надпісаў на абразах. Хоць большасць, канешне, твораў ананімныя, аўтары іх не падпісвалі і даволі часта не датавалі, таму і датаванне такое прыблізнае. Але ёсць абразы, дзе ёсць вот надпісы з імем мастака, і вот гэтыя творцы вядомыя. Ну, напрыклад,
адной з найбольш найранейш, скажем так, выяўленых імёнаў гэта Васіль Маркіянавіч. Абразы гэтага творцы знаходзяцца ў нацыянальным мастацкім музеі, вот некалькі з іх. І вот пра яго даследчыкам удалося ўстанавіць пэўныя біяграфічныя звесткі. Вядома, што ён паходзіў са Слуцка, з купецкага роду, з праваслаўнай сям'і і атрымаў адукацыю вот сваю мастацкую ў Кіева-Печорскай лаўры. І адпаведна працаваў ён якраз у ваколіцах Слуцка, менавіта там выяўлены помнікі, якія належаць пэндзлю гэтага майстра. Да таго ж перыяду адносяцца творы, якія знаходзяцца ў музеі старажытнай беларускай культуры, і таксама знаходзяцца некалькі ў нацыянальным мастацкім музеі. А ёсць яшчэ ў музеях на Валыні, гэта Томаш Міхальскі. Вось пра яго таксама пэўныя звесткі ўдалося высветліць, дзякуючы таму, што даволі вялікі пласт ўсё ж такі. Там не адзін-два абразы там з імем захаваліся, а ўсё ж такі больш значны комплекс, асабліва на Валыні дастаткова шмат яго абразоў. Ён працаваў на Палесі і Валыні. Ну вось дзеля таго, каб майстра дапусціць да вось гэтай працы над абразом, над іконай, трэба было прайсці нейкае паслуханне, так? Вельмі добрае пытанне, насамрэч, але адказаць на яго складана. Па той прычыне, што мы ведаем там, у прынцыпе, пра то, як гэта сістэма функцыянавала, як іканапісец атрымліваў сваю падрыхтоўку мастацкую. Як правіла, гэта манахі былі. Так, гэта было пры манастырах. У нас фактычна, на жаль, пакуль што не выяўлены гэтыя звесткі. Вось. Але калі мы вядзём гаворку пра 17-18 стагоддзе, то пераважная большасць храмаў на нашых землях у той час былі грэка-каталіцкімі, уніяцкімі. Можна дапусціць, што мастакі працавалі на патрэбы храмаў розных канфесій. Гэта магло быць, я вот дапускаю, таму што калі асабліва ў пэўнай мясцовасці быў адзін толькі майстар, то хутчэй за ўсё да яго звярталіся вот, з такімі заказамі. Ось. Але дзе ён атрымаў адукацыю? Вот, гэта дастаткова часта невядома. Некаторыя імёны, вот, і, скажем, які зафіксаваны на абразах, напрыклад, Нікадзім Пранчыцкі, яго імя зафіксавана на помніку, які прадстаўлены ў гэтым альбоме. Гэта помнік, які знаходіцца ў музеі старажытнай беларускай культуры, абраз Юрія Змеяборца з Жыровіцкага манастыра, з Юраўскай царквы. Там імя гэта і дата 1750 год. Нікадзім Пранчыцкі. Ні пра што, здаецца, гэта імя не гаворыць, адзіны абраз толькі, дзе яно сустрэлася, але вот не так даўно атрымалася сустрэць гэтае імя у лацінскамоўных дакументах, якія знаходзяцца ў Вене, і там спісы якраз манахаў гэтага увогуле базыльянскіх кляштараў, і ў тым ліку Жыровіцкага. І вот там якраз сустракаецца гэтае імя. Цікава ўвогуле паходжання вашага прозвішча, такога незвычайнага. Прозвішча не беларускага паходжання на самай справе. Гэта увогуле класічнае, у прынцыпе, яўрэйскае прозвішча. У мяне яўрэйскія карані па татавай лініі напалову, па мамінай беларускія, па татавай яўрэйскія. І вот мой дзядуля, які вот носьбіт гэтага прозвішча, Леў Ільіч Флікоп, а дакладней Лейб Эліевіч, як ён быў, я так разумею, названы пры нараджэнні, ну а пасля ўжо зрусіфікавана яго імя. Ён паходзіў з тэрыторыі Украіны, гэта з украінскага яўрэйства. У мяне і дзядуля, і бабуля па татавай лініі. Там цікавая проста сямейная гісторыя пра то, як яны ў выніку, скажем, апынуліся ў Беларусі. Ну вот так атрымалася, што Беларусі яны вот прынеслі, скажем, гэтае прозвішча, якое ну вот зараз ну толькі ў нашай сям'і. І тыя флікопы, якія ёсць у свеце, гэта ўсе паходзяць з аднаго кораня. Ну а этымалогія, калі казаць, гэта скажем так, прозвішча, яго можна перакласці, калі валодаеш, ведаеш мову ідыш. Я, на жаль, не ведаю, вось, але тым не менш, вот тых, хто ведае, ну, бабуля мая таксама ведала. Вось. Гэта складаецца прозвішча з двух частак, вот флі і коп. Копф. Там сцягненне адбылося на канцы гукаў, а хутчэй за ўсё першапачаткова яно было копф. І вот мова ідыш, яна вельмі сугучна з нямецкай мовай. Тых, хто ведаюць гэтыя мовы, могуць, скажем, паразумецца. Адзінае, што прачытаць цяжка, бо ідыш гэта ўсё ж такі вязь. Але на слых, як бы, лексіка вельмі падобная гэтых моваў. Дык вот копф гэта галава, флі
вот лётаць, і гэта выраз, гэта устойлівы выраз на самай справе. Галава, якая лётае, ну гэта фактычна, я так разумею, фразеалагізм, які перакладаецца як стаць на крыло. Ну вот рана стаць самастойным. Такое значение. Вось. Ну романтычна, ну ў нейкім сэнсе, ну напэўна для яўрэйскай супольнасці такой традыцыйнай, нават прагматычнай, у тым сэнсе, што вот займець нейкую сваю справу, ну вот стаць самастойным, стаць на крыло. Вернемся да іканапісу, і я працытую тое, што вы напісалі, калі абраз меў цудадзейную сілу, то з яго рабіліся спісы. Вось што такое абраз цудадзейны, і ці верыце вы ў цудадзейнасць абразоў, і ў чым яна праяўляецца? Я веру ў тое, што гэта сыходзіць адтуль, але гэта не сыходзіць непасрэдна ад, скажем так, абраза. Ну, гэта маё стаўленне. Хтосьці, скажем, можа на гэта абурыцца, хтосьці можа з гэтым дыскутаваць, спрачацца, но тым не менш. Наша кароткая пытанка на завяршэнне нашай гутаркі. Вот скажыце, што, на ваш погляд, азначае у вашым уяўленні любіць сваё? Любіць сваё? Я бы сказала, ведаеце, любіць сваё, гэта азначае яшчэ і шанаваць чужое. Ну што ж, назавіце, калі ласка, 3 месцы ў Беларусі, дзе, на ваш погляд, варта было б пабываць кожнаму. Горад Гродна. Насамрэч цудоўнейшы горад, дзе вот гэты гістарычны дух, атмасфера, я думаю, што абавязкова трэба там кожнаму пабываць. Горад Глыбокая, шыкоўнейшы таксама, вельмі люблю гэтую мясціну. Вось, і там, ну, вот, насамрэч, атмасфернае вельмі паселішча і з аграмаднай колькасцю гістарычных помнікаў, вот іх канцэнтрацыя таксама уражвае. Насамрэч, мясцінаў шмат, вот, і Пінск можна прыгадаць, і Полацк, безумоўна, вот, з чаго мы пачыналі размову. Але я бы ўсё ж такі яшчэ, вот, акрамя Гродна і Глыбокага, сказала бы яшчэ Слонім. Дзякуй. Ну, вось, калі б у вас такая была магчымасць, з кім бы з гістарычных выбітных асоб вы хацелі б сустрэцца і вось паразмаўляць? На дадзены момант, напэўна, з Тадеушам Касцюшкам, Кастусём Каліноўскім. Ну, цікава было б даведацца, як яны ўвогуле бачылі тую сітуацыю, той час, у якім яны жылі і што яны верылі. Ну, і такое пытанне, яшчэ заключнае нашай пытанкі. Што вы чытаеце сёння і што параілі пачытаць вот, нам усім? Так, што чытаю сёння? Вот на дадзены момант на самай справе навуковую літаратуру, адразу скажу шчыра. Ну вот па сваёй тэме, ну па іканапісу. Гэта не толькі беларускіх аўтараў, і рускіх даследчыкаў. Вось, але казаць пра тое, што я бы раіла пачытаць бы ўсім. Насамрэч шмат добрых твораў, вот ёсць, якія мяне акранаюць і шчапляюць, але, напэўна, вот са мной назаўсёды застанецца Палеская хроніка Мележа. Хаця, дарэчы, варта будзе перачытаць, таму што з узростам ты па-іншаму гэта ўсё асэнсоўваеш, чым тое, што ты, напрыклад, чытаў калісьці раней. Але вот гэты твор, я не ведаю, ці вывучаецца зараз ён у школьнай праграме. Ну вот у наш час ён вывучаўся, і я думаю, што ён у значнай ступені таксама ўсё ж такі паўплываў на мяне ўвогуле на тое, як я ўспрымаю гісторыю і на тое, як я ўспрымаю людзей. Таму што гісторыю якраз цікава ўспрымаць праз лёс пэўнай, напрыклад, сям'і, пэўнага роду. І вот гэта заўсёды цікава прасачыць, як, напрыклад, пэўныя гістарычныя падзеі адбіліся на вот, гісторыі пэўнай асобнай сям'і. І вот менавіта гэты твор, напэўна, вот гэту цікавасць тады даў. Калі б я вот занялася б не мастацтвам, а занялася б гісторыяй, гэта было б вот штосьці такого кшталту. Вывучэнне пэўнага роду, пэўнай сям'і на фоне нейкіх гістарычных падзеяў, пераўтварэнняў. Што ж, дзякуй вялікі, Галіна Александровна. Вось жадаю вам плёну, поспехаў у вашых справах. Дзякуй. Дзякуй, што вы глядзіце нашу праграму. А я нагадаю нашим телеглядачам, што сённяшняй госцяй маёй была кандыдат мастацтвазнаўства Галіна Александровна Флекоп-Світа. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся праз тыдзень.